Прадстаўнікі дыяспоры з розных краінаў свету ў Варшаве. 5-я канферэнцыя беларусаў свету ўрачыста адкрылася ў польскай сталіцы. Ці дасць вызваленне Анджэя Пачобута старт дыялогу Менску і Варшавы. 1 траўня, дзень працы. Як змянілася значэнне свята ў цяперашняй Беларусі? Пра гэта сярод іншага ў сённяшнім выданні «Аб'ектыву». З вами Юлія Лабанова. Вітаю спадарства і запрашаю. Пачынаем жа з трагічнай навіны. У Магілёве на атракцыёне загінуў 18-гадовы хлопец. Следчы камітэт паведамляе, што юнак праходзіў навучанне на аператара атракцыёнаў. У момант здарэння ён дапамагаў наведніку пакінуць карусель. Момант трагедыі трапіў на відэа. Ад цяжкой траўмы галавы малады чалавек загінуў на месцы. Цяпер следчыя праводзяць праверку. Асноўная версія, якую пацвярджае відэа з камераў назірання, парушэнне правілаў тэхнікі бяспекі. Болей за 980 тысяч столькі першых дазволаў на жыхарства выдалі беларусам за 2020-2024 гады толькі ў еўразвязе. Гэта адзін з вынікаў даследавання, прэзентаванага на 5-й канферэнцыі беларусаў і беларусак свету. Падзея сёлета працягваецца 2 дні, што ўдзельнікі абмяркоўвалі сёння, распавядзе Марыя Сысой. 5-я канферэнцыя беларусаў і беларусак свету. Дзень першы. Сюды ў Варшаву з'ехаліся і зляцеліся самыя актыўныя прадстаўнікі нашых дыяспораў. Геаграфія сапраўды разнастайная. ЗША, Італія, Нямецчына, Польшча, Літва, Украіна, Грузія. Агенда сёння з аднаго боку светапоглядная. Абмяркоўвалі, хто мы, колькі нас, у чым маем поспех. З другога боку вельмі практычная, дзе браць рэсурсы на праекты, альбо навошта нам каардынацыйная рада. Святлана Ціхановская назвала канферэнцыю неабходным мазгавым штурмам, бо многія краіны працягваюць глядзець на нас праз прызму вайны. Адсюль праблемы з банкаўскімі рахункамі ці доступам да адукацыі. З іншага ж боку, на думку Ціхановскай, іншыя дыяспоры, што ствараліся ў падобных умовах, нам зайздросцяць. Яны зайздросцяць, што ў нас ёсць інстытуцыі, што ў нас ёсць захаваныя медыа, што Еўропа так шмат увагі надае Беларусі, хаця б здавалася, што такіх кейсаў, як у Беларусі, вельмі шмат на свеце. Тое, што інстытуцыям зайздросцяць тым, што мы змаглі неяк увайсці ў інстытуцыі еўрапейскія. То бок гэта беспрэцэдэнтна. Бадай самым эмацыйным блокам стала дыскусія беларусаў замежжа пра ідэнтычнасць ва ўмовах эміграцыі. Пытанне, якое непазбежна пашырылася да размовы пра нашу нацыянальную ідэю. З гучных думак наступная. Культура большая за мову. На адным моўным пытанні не варта спыняцца. Беларусы, якія размаўляюць на іншых мовах, не мусяць пачувацца чужымі. Ну і пра нацыянальную ідэю. Хочацца, каб беларусы і тое, што мы робім, ствараем, было нам самім цікавае. Мы хочам павярнуцца дадому. Альбо мы хочам зберагці сябе ў іншай краіне, але ганарыцца сваёй краінай, як беларусы. І вось гэтыя рэчы нас можуць аб'ядноўваць. Мы хочам пабудаваць або дапамагчы пабудаваць такую краіну, якой мы будзем ганарыцца. Ажно 2 блокі канферэнцыі прысвяцілі паспяховым прыкладам працы дыяспораў. Пералічылі колькасць народных амбасадаў і консульстваў. Іх 25, плюс сотні суполак і фондаў. Дэталёва расказалі пра 12 такіх ініцыятываў. У дасягненні запісвалі дапамогу суайчыннікам, павышэнне бачнасці беларусаў у іншых краінах, балючыя пункты хранічную абмежаванасць рэсурсаў. Нам не хапае свайго банку. Нам не хапае свою электронную параллельную протодержавы. Банк это, то есть мы пачинаем с культуры як і з ідэі, пераходзім до культуры. Трэцяе, гэта практычная карысць ад таго, што мы разам. Не абышлося на канферэнцыі без пратэстаў. Некалькі асобаў учынілі пікет падчас выступу Святланы Ціхановскай і каля пляцоўкі. Пратэстоўцы выказвалі прэтэнзіі да АПК, медыяў і арганізацыі імпрэзы. На гэты раз я нейкім чынам патрапіла туды. То бок я была там, я зараз тут. Я падтрымліваю тых людзей, якія тут. Але я бачыла, што там месцы пустыя. І людзі атрымалі адмову. То бок у нас не беларусы свету, а эліта беларусаў света.
На другі дзень беларускія дыаспоры абмяняюцца досведам прасоўвання нашых палітычных інтарэсаў у розных краінах. Таксама прэзентуюць даследаванне, прысвечанае праблемам беларусаў і беларусак замежжа ад дакументаў і транснацыянальных рэпрэсіяў да захавання сваёй беларускасці ва ўмовах зацяжной эміграцыі. І пашукаюць разам новыя шляхі таго, як даваць гэтаму рады. Марыя Сысоя, Александр Баразенко, Белсат. Вызваленне палітвязня Анджэя Пачобута, якое адбылося ў межах маштабнага абмену, стала самай гучнай падзеяй у двухбаковых адносінах Менска і Варшавы за апошнія гады. Аднак ці варта лічыць гэта пачаткам паўнавартаснага дыялогу? Краіны еўразвязу, асабліва суседзі Беларусі, захоўваюць халодны прагматызм. Падрабязнасці ў Руслана Ігнатовіча. Першае фото ў Фейсбуку пасля 2021-га. Анджэй Пачобут апублікаваў свой здымак у польскім шпіталі. Афіцыйная Варшава, якая найбольш актыўна дамагалася вызвалення палітзняволенага журналіста і дзеяча польскай меншасці, пакуль асцярожна ацэньвае магчымасць зменаў у дачыненнях з Менскам. Я гэта вызначаю так. Калі тэмпература ўзаемных адносінаў была мінус 20 градусаў, то цяпер, магчыма, праз тое, што адбылося з Анджэем Пачобутам і праз гэты абмен, яна складае мінус 15. Але фундаментальныя прычыны, ад якіх польска-беларускія адносіны кепскія, дакладна не змяняюцца. Гэта значыць падтрымка Беларусю расійскай вайны ва ўкраіне, паменшаны, гэта праўда, але тым не менш трывалы гібрыдны ціск з боку Беларусі менавіта разам з расейцамі. Марцін Басацкі падкрэслівае, каб палепшыць стасункі, Беларусі патрэбныя значна больш рашучыя крокі. Яшчэ цвярдзейшую пазіцыю займаюць краіны паўночна-балтыйскай васьмёркі. У супольнай заяве міністру замежных справаў гэтых дзяржаваў, агучанай у Вільні, прапісаны адназначны пасыл. Беларусь застаецца саўдзельніцай расійскай вайны і працягвае весці ўнутраныя рэпрэсіі, а таксама гібрыдныя аперацыі супраць суседніх краінаў. Пакуль гэта не спыніцца, мы не будзем пераглядаць нашы адносіны. Мы працягваем падтрымліваць дэмакратычныя сілы Беларусі. Але чаму Анджэй Пачобут выйшаў на волю менавіта цяпер? У Варшаве упэўненыя, што ключ да гэтага рашэння трымалі ў Маскве. Марцін Басацкі адзначае, што Расія была непасрэдна залучана ў працэс абмену, бо мела інтарэс у вяртанні сваіх грамадзянаў. Я ўвогуле лічу, што Лукашенка не хацеў бы быць настолькі залежным ад Пуціна. Кожны кіраўнік, у тым ліку дыктатар, хоча мець нейкую сферу манеўру і свабоды. Але мы бачым, што ў гэтых найважнейшых рашэннях апошніх гадоў у Лукашенка залежыць ад Пуціна. На Захадзе разумеюць, што вызваленне Анджэя Пачобута – гэта не геапалітычны разварот Беларусі. Сёння дзверы еўразвязу для дыялогу прыадчыненыя, але каб увайсці ў іх, Менску давядзецца зрабіць значна больш. Руслан Ігнатовіч, Белсат. Праблемы з вадою адразу ў некалькіх рэгіёнах Беларусі. Сёння ў Гомлі адбылася аварыя на вадаправодзе. Без водазабеспячэння засталіся 7 жылых дамоў, але гэта толькі частка агульнай карціны. Жыхары розных гарадоў скардзяцца не толькі на адключэнне, але і на якасць вады. Пах, колер і нават магчымыя рызыкі для здароўя. Падрабязней у нашым наступным матэрыяле. Частка Барысава ў чацвер засталася без вады праз аварыю на водаправоднай трубе. Там пашкоджанне выявілі падчас пракладання камунікацый. У горадзе паніжаны ціск вады, рамонт працягваецца. Вы хоть предупреждали, когда такую делаете, вдруг я стирку поставил стираться. Але ёсць месцы, дзе праблема значна глыбейшая. Надзвычайнае здарэнне з пітной вадой у Рагачове. Жыхары масава скардзяцца на рэзкі непрыемны пах вады з-пад крана, які параўноўваюць з ацэтонам і фарбай. Нягледзячы на афіцыйныя заявы, што сітуацыю ўзялі пад кантроль, людзі працягваюць наракаць на якасць вады. Паводле афіцыйных дадзеных перавышэнні нязначныя, і вада адпавядае нормам. Тым не менш, у горадзе арганізавалі падвоз пітной вады і пачалі службовае расследаванне. У Пінску на адной з вуліц ужо трэці дзень з крана ўцячэ рыжая вада з іржой. Мясцовыя ўлады падчас працы на водаправодзе нават афіцыйна дазволілі адхіленні ад нормы і прынялі адпаведнае рашэнне. Которым предусматривается возможность отклонения по показателям содержания железа, мутность, цветность питьевой воды, которая подается населению.
Нягледзячы на бадзёрыя справаздачы аб штодзённых пробах і бяспецы, жыхары краіны ў сацыяльных сетках не стрымліваюць эмоцый. Замест празрыстай вады людзі бачаць у сваіх ракавінах субстанцыю, якая нагадвае гарбату альбо балотную жижу. В одном из райцентров Витебщины годами течет ржавая вода из крана, и коммунальщики ничего не могут решить. Это что это? Кофе? Кола? Квас? Называйте как хотите, но пить это нельзя. Это ужас какой-то. Але нават чыноўнікі прызнаюць, забруджванні здараюцца, хай і не так масава. По большинству нормируемых компонентов химического состава подземные воды удовлетворяют требованиям гигиенического норматива, показателей безопасности питьевой воды. Однако бывают загрязнения подземных вод, в основном оно локальное. Сярод асноўных прычынаў кепскай якасці эксперты называюць зношаныя сеткі і высокую канцэнтрацыю жалеза ў вадзе. Асабліва востра гучыць пытанне аплаты і пераразліку. Людзі не разумеюць. Калі нават афіцыйна прызнаецца, што якасць вады не адпавядае нормам, то чаму ў жыроўках кошт застаецца ранейшы? Віталд Сіўчык, Павел Алейнікаў, Белсад. Яшчэ 20 тысяч камераў відэаназірання з'явяцца ў сталіцы цягам найбліжэйшых 2 гадоў. Пра такія планы распавёў прадстаўнік гарадскога ЖКГ Олег Корзун падчас жывой лініі. Патлумачылі неабходнасць барацьбой з засмечваннем двароў. Паводле афіцыйнай версіі, з дапамогай камеры збіраецца сачыць за мінчукамі, якія выкідаюць смецце з вокнаў, а таксама за самымі камунальнікамі. Упершыню пра планы паставіць на шматкватэрных дамах у Менску дадатковыя 19 тысяч камераў гарадскія ўлады паведамілі летась. Тады ж агучалі, што 2000 такіх камераў ужо працуюць. Міліцыя ж заяўляла, што выкарыстоўвае 5000 камераў. Аднак невядома, ці асобная гэта сістэма. У расійскім Туапсе зноўку моцны пажар. У ноч на 1 траўня украінскія беспілотнікі атакавалі мясцовы нафтаперапрацоўваючы завод. Ужо 4-ты раз за апошнія 2 тыдні. Паводле мясцовых уладаў загарэўся марскі тэрмінал. Украінскія маніторынгавыя каналы сцвярджаюць, што ўдарылі па адным з рэзервуараў з нафтапрадуктамі. Тушылі загаранне больш за 40 адзінак тэхнікі. Над горадам зноўку заўважылі слупы чорнага дыму. Праз пажары ў Туапсе ўжо другі тыдзень крытычная экалагічная сітуацыя. Некалькі разоў выпадаў нафтавы дождж, нафтапрадукты выліліся ў мясцовыя рэкі і мора. Пры гэтым школы ды іншыя установы працягваюць працу. Працягваецца пажар на НПЗ у Пермі. Жыхары публікуюць кадры чорных аблокаў і таксама пішуць пра нафтавыя дажджы. Паводле Блумбергу, у красавіку Украіна 21 раз ударыла па НПЗ. Аб'ёмы вытворчасці нафтапрадуктаў упалі да ўзроўню 2009 года. У Беларусі адзначаюць свята працы, што, праўда, пераняўшы савецкую дату, улады змянілі яе сэнс, бо першапачаткова 1 траўня адзначаўся як Дзень міжнароднай салідарнасці рабочых, дзень змагання за годныя умовы працы. Якая ў нашай краіне сітуацыя з працоўнымі і ці маюць яны сёння магчымасць адстаяць свае правы? Ірына Дарафійчук. Канцэрты і ўскладанне кветак, велапрабег і ўганараванні. Хто ўдастоін высокай чесці за свой труд? У Беларусі адзначылі першамай, свята працы. Напярэдадні кіраўніцтва праўладнай федэрацыі прафсаюзаў Беларусі адрапартавала, што ў нашай краіне правы працоўных цалкам зрэалізаваныя. І таму змагацца за іх, маўляў, няма патрэбы. В независимой Беларуси этот праздник ассоциируется уже с тем, что нам нужно прославлять созидательный труд. Але ці сапраўды праблемаў няма. Дэфіцыт працоўных рэсурсаў, што сярод іншага стаўся вынікам распачатай у 2020 годзе хвалі звальненняў з палітычных матываў, не змяншаецца. Сёння ў краіне пры 4 мільёнах афіцыйна занятых у эканоміцы амаль 140 тысяч вакансіяў. Каб забяспечыць вытворчы працэс, улады вяртаюцца да рэпрэсіўных практык савецкага часу. Так кіраўнік гарадзеншчыны Юрый Караеў у лютым забараніў звальняцца працаўнікам скідзельскага агракамбінату. Тое ж адбываецца і ў іншых рэгіёнах. Поставленной задачей главы государства о том, чтобы ни одно должностное лицо, ни один руководитель не смог покинуть область, какую бы то ни было, без согласования с руководством области или города или района. Гэткае абмежаванне далёка не адзіная праблема працоўных у нашай краіне. Палітычныя звальненні,
немагчымасць уладкавацца на працу пасля вызвалення, гэта непрацягненне кантрактаў, што з'яўляецца найбольш частай сітуацыяй, калі людзей звальняюць. Таксама страх чалавека увогуле адстойваць свае правы. Пры гэтым у краіне не засталося ніводнага незалежнага правзвязу, а актывісты і кіраўнікі працоўных рухаў або за кратамі, або выкінутыя з краіны. Дзяржаўныя прафсаюзы – гэта інструмент не абароны правоў працоўных, а інструмент кантролю на прадпрыемствах. В сітуацыі канфлікта працоўнага з кіраўніцтвам прадпрыемства дзяржаўныя прафсаюзы в 99% заўсёды займаюць пазіцыю кіраўніцтва. Паводле Дзяніса Садоўскага, пакуль працаўнікі ў Беларусі могуць толькі збіраць дакументы, фіксаваць парушэнні і прайсці кансультацыю онлайн-ініцыятывы «Салідарнасць», якая цяпер працуе за мяжою. Ірына Дарафейчук, Белсат. На гэтым у аб'ектыве ставім кропку, а я запрашаю спадарства на спецыяльнае выданне Белсату, прысвечанае 5-й канферэнцыі беларусаў і беларусак свету. Вас чакаюць рэпартаж і жывое ўключэнне з месца падзеі, а таксама размовы з прадстаўнікамі дыяспараў у нашай студыі. Заставайцеся з намі. Добрый вечер, спадарства. Пачынаем спецыяльны эфір студыі Белсат. З вами Юлія Лабанова. Беларускае замежжа цяпер гэта ўжо не людзі з валізкамі, а вялікая супольнасць з дыяспарамі, арганізацыямі, народнымі амбасадамі, мноствам ідэяў і праектаў. Уласна, які ўнёсак можна закласці сёння для будучыні Беларусі? Як даць рады з выклікам людзей у эміграцыі, ды што атрымалася ўжо цяпер? Абмяркоўвалі на 5-й канферэнцыі беларусаў свету, што распачалася сёння ў Варшаве. За падзеі сочыць мой калега Алесь Залеўскі. Алесю, вітаю і табе слова. Так, вітаю, шановне гаспадарства. Упершыню у гісторыі беларускага народа, як і у кожнага, бадай, вялікага еўрапейскага народа, мы цяпер таксама маем свае дыяспары па ўсім свеце. Ну і вось дапамагло нам у гэтым, канешне, больш негатыўная падзея, так, выкліканая унутрыпалітычнай сітуацыяй у Беларусі, і мы ўжо маем сёння паводле выступаў тут такія лічбы, што 550 тысяч толькі беларусаў выехала ў краіны еўразвязу, і ўжо столькі паўмільёна чалавек маюць від на жыхарства, і каля 1 мільёна ў цэлым у свеце. Дык гэта не проста людзі, а заарганізаваныя ў сеткі, гарызантальныя, вертыкальныя, розныя, у залежнасці ад краіны, і менавіта гэтым сёння і займаліся прадстаўнікі гэтых дыяспараў з Аўстрыі, Злучаных Штатаў, Нямецчыны, Гішпаніі, тым, што распавядалі, якім чынам у іхных краінах ім удалося зарганізаваць беларусаў, так, азначаць святы рознага кшталту, памятныя даты, падтрымліваць і лабіраваць змены ўнутры Беларусі, так, звяртаючыся да сваіх нацыянальных урадаў ці міжнародных вялікіх інстытуцыяў. Ну і вот ты сказала, Юля, што гэта так, фактычна гэта канферэнцыя, але па сутнасці, калі паглядзець, гэта не канферэнцыя, а фестываль беларусаў і беларусак свету, бо фактычна тут адбываюцца прэзентацыі, так, з розных куткоў беларусаў, але все думаюць пра адно, і тое ж таксама не толькі якім чынам нам добра беларусам, каб жылося ў іншых краінах, але і каб беларусы змаглі вярнуцца да дому. Ну і гэтаму выступ быў прысвечаны, напрыклад, вядомага беларускага адваката, які беларускага паходжання, амерыканскага адваката Юрася Зяньковіча. Ён выступаў, напрыклад, з такой тэмай, якім чынам вось гэтую всю актыўнасць за мяжой канвертаваць у перамены ўнутры Беларусі. Вось якім чынам, запытаемся зараз у Ярася. Юрася побач са мной знаходзіцца. Вітаем вас. Добрый дзень, спадар Алесь. Так, ну вось вяртаючыся да вашага пытання, актыўнасцяў шмат, беларусаў шмат за мяжой мы бачым, так, яны все розныя. А як это все канвертаваць у перамены ўнутры краіны? Ну, я сёння пра гэта гаварыў якраз на канферэнцыі, пра тое, што актыўнасць гэтая, яна скіраваная на задавальненне патрэбаў тут і зараз беларусаў. На жаль, яна не скіравана на змены в Беларусі, куды мы все, ці большасць з нас, прынамсі, хоча і в будучым вернецца. Вось. І таму пра гэта я гаварыў, што мы мусім змагацца з прычынамі таго, чаму мы апынуліся в дыяспары.
У прыватнасці я і мае сябры з палітвязні мы лічым, што асноўная праблема Беларусі сёння гэта сістэма закладніцтва, якая створана в Беларусі Лукашэнкам. Хто гэта закладнікі? Безумоўна, гэта палітвязні в першую чаргу. Іх сем'і, іх сваякі, знаёмыя. Па-другое, закладнікамі, безумоўна, з'яўляюцца нават беларускія валантэры, які ваююць в Украіне за свабоду і незалежнасць нашых суседзяў і нашу свабоду, таму што іх сем'і таксама выкарыстоўваюцца для ціску на іх. Закладнікамі з'яўляецца беларускі бізнес, таму што всім вядома з'ява дойка, калі бізнесмена садзяць в камеру, в суседнюю камеру закрываюць іх ягоных сваякоў, яшчэ в суседнюю супрацоўнікаў, і пасля яму выставляюць рахунак. Некалькі мільёнаў даляраў за свабоду ўсіх. Не хочаце, будете сидзець, або плаціце. І, врэшце рэшт, все беларускае грамадства, таму што сёння вся Беларусь наша аплецена калючым дротам, і все, хто знаходзіцца внутры этого калючага дрота, гэта закладнікі. І вось знішчэнне гэтай сістэмы закладніцтва мусіць быць асноўнай задачай дзейнасці беларускай дыяспары, беларускіх дэмакратычных сілаў, і не толькі іх. Гаворка ідзе таксама пра сітуацыю ў нашым рэгіёне. В інтарэсах всяго рэгіёну, каб Беларусь была дэмакратычнай, стабільнай краінай, якую не могуць выкарыстоўваць нашы ўсходнія суседзі дзеля нападу на суседзяў, на Польшчу, на Літву, на Украіну, на іншых. І вось на гэта я лічу, што павінна быць скіравана асноўная дзейнасць дыяспары. Акурат сёння паралельна гэтаму івенту, так, я ведаю, што вы таксама прысутнічалі на тым івенце, бо Уладзімір Мацкевіч, метадолог вядомы, праводзіць так званую гульню, там, дзе сабраліся дзесяткі беларускіх інтэлектуалаў, палітыкаў, грамадскіх дзеячаў, нібыта маюць дамовіцца пра вось гэты план капкан вяртання, скажем так, у Беларусь і пра план, якім чынам вось дыяспара, все беларусы за мяжой могуць паўплываць на сітуацыю ў нашай краіне. Ці можаце ўжо падзяліцца? Так, ці ёсць гэты план, якім чынам гэта абмеркаванне ішло? Агулам, як вы ацэньваеце гэты працэс? Гэта вельмі цікавы працэс. Гэта сабралося 70, сапраўды, як варыянт сказалі, людзей вельмі разумных, адукаваных, паспяховых у гэтым свеце. І мы ўсе разам 3 дні прысвяцілі таму, што спачатку аналізу сітуацыі. Таму што першым пісаць план мы павінны зразумець, дзе мы знаходзімся, з чым мы сутыкаемся, якая праблема асноўная. Магчыма, я памыляюся, магчыма, калегі не зводзяцца, але мне здаецца, што асноўная праблема – это сістэма закладніцтва. І якраз сёння з'яўляюцца першыя намёткі гэтага плана. Ці аб'яднае ён всіх, ці аб'яднае толькі частку дыяспары, гэта паглядзім. Але сам факт того, што 70 чалавек, калектыўны розум 70 чалавек працуюць над агульнай мэтай, я лічу, што гэта ўжо дасягненнем. Ну, вы не панаслышке ведаеце, і вот толькі што проста расказвалі пра гэтую сістэму закладніцтва, якім чынам гэта працуе з бізнесам у Беларусі. Вы самі правялі ў СІЗА не адзін месяц, так, і былі нават асуджаныя, і пасля вызваленыя, вярнуліся дадому ў Тэхас, і цяпер вяртаецеся ў грамадскую палітычную дзейнасць, бок да якой вы не адбіла ахвоту, так, беларуская ўлада у вас гэтым займацца. Як тут нават інакш, я скажу, дзе вы бачыце цяпер тады слабыя пункты, магчыма, у гэтай улады, раз вы вырашылі ўсё роўна, не гледзячы на гэтую першую спробу, калі вас нават асудзілі, так, нібыта за гэты дзяржаўны пераварот, зноў вяртаецеся ў гэтую бойку. Бачыце гэтыя слабыя пункты? Безумоўна, так. Я прысвяціў гэтаму не толькі апошні год, але і папереднія 4 гады, калі мне было вельмі шмат часу для роздума. І хутчэй за ўсё слабы пункт этой ўлады гэта якраз і ёсць гэта сістэма закладніцтва, якую трэба падтрымліваць. І калі мы здолеем зрабіць так, каб сістэма закладніцтва сябе не апраўдвала, каб гэтыя грошы, якія яны збіраюць, выдушваюць з людзей, былі значна меншыя, чым той кошт, якім даводзіцца плаціць, гэта знішчыць сістэму закладніцтва, таму што она стане проста эканамічна немэтазгоднай, неэфектыўнай. І адзін са шляхоў, я ўжо гаварыў у вас в эфіры, у вашай студыі, гэта паданне цывільных іскаў, это ўзбуджэнне крымінальных справаў супраць дзеячаў рэжыма, канфіскацыя актываў за мяжой в рамках цывільных і крымінальных справаў і, безумоўна, міжнародны дыпламатычны ціск. Ну, і вы ж гэтым займаецеся. Прынамсі, абвяшчалі пра свой намер гэтым займацца, які прагрэс, які ў гэтай справе. Ну, шчыра кажучы, я недаацаніў аб'ём работы, таму што на сённяшні дзень толькі
Поименно я перелічваю каля 60 афіцераў найбольш актыўных, якія будуць адказваць за свае дзеянні в адносінах да мяне асабістай маёмасцю. Апроч гэтага, гэта беларускія прадпрыемствы і Беларусь як дзяржава. Я ведаю, як пераадолець суверэнны імунітэт, і дзяржаве прыйдзецца заплаціць за тую шкоду, яна прычыніла. Але я пакуль не гатова фармуляваць іск, таму што праца все яшчэ ідзе. Насамрэч, у буйных адвакацкіх канторах на гэтым працуюць каманды юрыстаў, і гэта займае не один месяц, ну а я взял на себе смелость паспрабаваць это зрабіць в одиночку. Ну, пакуль што не гатовы да іска, але думаю, што ў бліжэйшыя месяцы я скончу эту працу. Вось, улічваючы вашу працу, так, і шматлікіх там і праваабарончыя цэнтры беларускія працуюць у гэтым накірунку. Мы сёння пабачылі десяткі дыяспор з розных краінаў свету. Як бы вы ацанілі в цэлым патэнцыял дэмакратычных сілаў, беларусаў, дыяспораў за мяжой? Вось як бы вы яго ацанілі, улічваючы таксама ваш досвед, што вы паспелі і адсядзець так, у турме лукашэнкаўскай, вернуцца, паглядзець, як цяпер, у якім стане дэмакратычныя сілы, беларуская ідэя в цэлым, ну і які вы бачыце ў гэтым патэнцыял. Ён зменшыўся вось за апошнія 5 год, ён павялічыўся, ці чакаюць нас яшчэ чарговыя вокны магчымасцяў? Алесь, вы ўжылі вельмі правільна слово патэнцыял, гэта якраз тое, пра што мы гаварылі на гульні, што давайце не блытаць рэсурсы з патэнцыялам, таму што патэнцыял можа быць велізарны, але ён не стане рэсурсам да таго часу, пакуль не з'яўляецца агульная мэта і агульная ідэя. І вось дзеля таго, каб гэты патэнцыял назапашаны, а гэта сотні тысяч людзей, гэта дзесяткі ці сотні мільёнаў даляраў, гэта час, які гэтыя людзі гатовы прысвяціць, яны не пераўтворацца ў рэальны рэсурс змагання за свабоду і незалежнасць нашай краіны да таго часу, пакуль не з'явіцца агульная мэта, не з'явіцца агульная ідэя і не будзе сфармуляваны вось гэты план, які, дай Божа, каб гэтыя дні на гэтай гульні, якую арганізуе Владзімір Мацкевіч, нарадзіўся. Ну, а сталі мы бліжэй, вот ваши адчуванні? Мы, прынамсі, намацалі пэўныя праблемы, якія трэба вырашаць на гэтай гульні, і я спадзяюся, што сёння калегі, якія сёння там актыўна працуюць цэлы дзень, пакуль я гуляю тут па канферэнцыях, вось, яны зробяць першыя намёткі плана, а што там будзе, паглядзім заўтра, ну а публіцы, я думаю, это будзе крышачку пазней прадстаўлена. Ну так, каб гэты патэнцыял да рэалізацыі гэтага плана нейкім чынам падключыць. А патэнцыял грамадства мае на ўвазе ўсе гэтыя беларускія народныя амбасады, дыяспоры ў цэлым. Дзякуй вялікі за размову. Юрась Зяньковіч, амерыканскі адвакат беларускага паходжання, былы палітвязень, быў з намі на відэасувязі. Ну, мы абмяркоўвалі ягоную прамову і апошнія навіны, звязаныя з канферэнцыяй беларусаў і беларусак свету, а таксама гульні Владзіміра Мацкевіча. Студыя. Алесю, дзякую за гэты каментары, падрабязны расповед. Тым часам беларуская супольнасць за мяжой рыхтуецца да травеньскага візіту спецпасланніка прэзідэнта ЗША ў справах Беларусі Джона Кола ў Менск. Кіраўніца АПК Святлана Ціхановская на канферэнцыі беларусаў свету заявіла, што амерыканскі бок папярэдзяць іх пра паездку і пракаментавала, як дэмакратычныя сілы рыхтуюцца да прыезду новых вызвалення палітвязняў. Процесс даволі закрыты і складаны. Мы будем папярэджаны загадзя, калі гэта адбудзецца, і прыкладна, якая будзе колькасць людзей, бо нашы партнёры амерыканскія разумеюць, што нам трэба таксама падрыхтавацца, калі будуць тыя палітычныя зняволеныя, якіх будуць вывозіць за мяжу. Наша патрабаванне, наша просьбы да амерыканскага боку, якія мы хацелі, каб яны агучвалі і патрабавалі ўжо ад рэжыму Лукашэнкі, гэта першае, каб людзі мелі выбар заставацца ў краіне ці з'язджаць, каб быў доступ да людзей, якія знаходзяцца ў цяжкім стане, ці ў складаных жыццёвых абставінах, у каго ёсць дзеці, каб далі нейкі прыярытэт такім людзям з хваробамі цяжкімі. Там ёсць вельмі складаныя сітуацыі. Я рада вітаць у нашай студыі гасцей. Гэта Надзея Нортансу, заснавальніца і прадстаўніца Асацыяцыі беларусаў у Амерыцы, і Александр Паршанкоў, прадстаўнік суполкі «Беларускае студэнцтва» ў Чэхіі. Вітаю вас, спадарства. Добрый вечер. Найперш хацелася больш нашых гледачоў пазнаёміць з вами, таму я запытаю, каб вы распавялі некалькі словаў пра вашыя арганізацыі, якія вы прадстаўляеце. Спадарыня Надзея, давайте ад вас пачнем. Так, я маю гонар прадстаўляць Асацыяцыю беларусаў у Амерыцы. Гэта нацыянальная арганізацыя,
арганізацыя, якая аб'ядноўвае прадстаўнікоў з розных штатаў, то бок зроблена па прынцыпу стварэння Злучаных Штатаў. Вось. І таксама я у АБе ўжо з'яўляюся прадстаўніцай беларускай суполкі Сан-Францыска, лідаркай якой я таксама з'яўляюся. Гаспадар Александр. Беларускае студэнцтва Чэхіі – гэта маладая суполка, 4 гады нам. Мы займаемся адвакатаваннем праблемаў беларускіх студэнтаў Чэхіі, дапамогай беларускім студэнтам, прасоўваннем інтарэсаў і не толькі студэнтаў, але і ўвогуле беларусаў, распавядаем чэхам, што такое Беларусь і пра беларускую культуру. Таксама сёння была магчымасць прадставіць свае праекты на канферэнцыі беларусаў свету, паслухаць іншыя ідэі. З чым вы прыехалі, спадарыня Надзея? Я прыехала з тым, чтобы распавесці, якія беларусы ЗША класныя. Вось. Бо ўсё ж таки мы знаходзімся даволі далёка, поэтому гэта даволі рэдкая магчымасць. А беларусы ЗША робяць проста неверагодныя рэчы, праекты, як у АБА, у нашай арганізацыі, так і па-за межамі. І вось сёння я канцэнтравалася, канешне, на нашай арганізацыі, на АБА, распавядала пра падарожжа БЧБ, гэта сцяг, які вандраваў па ўсёй Амерыцы. Сёння ён быў са мной, я яго магла паказаць. Распавядала пра то, як мы робім туры па ЗША. Фактычна пра тую дзейнасць, якую мы ажыццяўляем ужо гэты 6-й год запар. Часу было не шмат, але наколькі магла, падзялілася, бо наша арганізацыя займаецца вельмі шырокім спектрам дзейнасці, сканцэнтравацца трэба было на самых лепшых. Распавядала пра Sport for Solidarity, Team Беларусь, гэта спартовая такая ініцыятыва, калі мы бегаем на разнастайных эстафетах з бела-чырвона-белым сцягам, тым самым рэпрэзентуем Беларусь, распавядаем пра нашыя праблемы і таксама падтрымліваем яшчэ Украіну, то бок яшчэ украінскі сцяг. Так што вось пра гэта ўсё я сёння распавяла. Дарэчы, вельмі цудоўна выглядае. Дзякуй. Я тады скарыстаюся магчымасцю. Каця Іванова, прывітанне, бо яна майстрыца, якая это робіць. Гэта беларуска з Лос-Анджелеса, то што беларусам Лос-Анджелеса, Каліфорніі, Сан-Францыска, прывітанне. Каця, я сёння атрымала проста безліч кампліментаў. Вось, это яна, да. Дзякуй. Сапраўды вельмі прыгожа і па-беларуску. Спадару Александр, вы удзельнічалі сёння ў пітчынгу праектаў. Распавядзіце пра ідэю вашага праекту. Я дзяліўся тым, што паспяховага ёсць у рэалізацыі вось гэтага нашага кейса беларускіх студэнтаў Чэхіі. Я распавядаў, што нават невялікімі сіламі, дзякуючы маладой энергіі, дзякуючы таму, што ў нас хапае крэатыўнасці, можна, у прынцыпе, нечага і дасягнуць. І адно з такіх нашых моцных дасягненняў гэта тое, што мы змагаемся з візавым банам у Чэхіі і дзякуючы нашаму змаганню таксама дагэтуль беларускія маладзёны могуць прыязджаць у Прагу. І падзяліўся гісторыяй крыху таго, як паўстала наша арганізацыя, што мы спрабуем ісці па слядах той яшчэ эміграцыі 20-30-х гадоў 20-го стагоддзя, якая пачынала ў Чэхіі беларускую справу. Сапраўды, навучанне ў Чэхіі было адным з такіх даступных магчымасцяў для беларусаў. Калі ты ведаеш, вывучыў чэшскую мову, то мог паступаць у ВНУ і вучыцца бясплатна. Але каменем супярэчнасці тут сталі візы. І, уласна, як вам удаецца абыходзіць гэтыя баны? Сапраўды, пасля пачатку расійскай вайны ва ўкраіне заблакавалі візы цалкам для беларусаў, таму што мы лічымся зараз пагрозай, нацыянальнай пагрозай. І дзякуючы таму, што выключэнне, якое прыняў тады міністр замежных справаў Ліпаўскі, у гэтым выключэнні студэнты, якія маюць стыпендыі ад ураду Чэхіі ці ад еўразвяза, могуць працягваць, могуць увогуле прыехаць у Чэхію, могуць атрымаць візу. Толькі такім чынам можна абысці. Гэта складана, таму што стыпендый вельмі мала, атрымаць іх цяжка, але вось некалькі чалавек літаральна маюць магчымасць працягваць навучанне ў Чэхіі. Мы змагаемся з тым, каб цалкам вярнуць усім студэнтам магчымасць вучыцца. Можа быць, зараз новы ўрад, можа быць, мы зможам нечага дасягнуць, але пытанне застаецца. Спадарыня Надзея, а вы будзеце распавядаць пра ідэнтычнасць на канферэнцыі беларусаў свету. Прынамсі, так неяк было зазначана ў адной з панеляў. Асацыяцыя беларусаў у ЗША адна з самых старэйшых, адна з самых вялікіх. Магчыма, вы мяне паправіце, але як сапраўды беларусам ЗША ўдаецца захоўваць гэтыя карані, перадаваць мову, культуру з пакалення ў пакаленне? Ці ёсць тут нейкі сакрэт?
Да, наконт крышку гісторыі. Самая старэйшая арганізацыя, якая была заснавана ў 1949, здаецца, годзе, гэта беларуска-амерыканскае згуртаванне, база. Вось. Мы новая арганізацыя, мы паўсталі ў 2021 годзе, асацыяцыя беларусаў у Амерыцы, але вот, як і беларусы Чэхіі, мы таксама трымаем знамя беларушчыны. І нам, конечно, у пэўным сэнсе пашанціла, потому что да нас была створана просто даволі моцная беларуская ідэнтычнасць і прысутнасць у Злучаных Штатах. Вось, конечно, мы шмат што вынаходзілі новае, вось, і, конечно, свет змяніўся, поэтому удалося. Я б сказала, што, конечно, наша асацыяцыя, вот это ёсць такі паспяховы кейс, пра які я сёння распавядала, потому што мы аб'ядналіся вакол каштоўнасцей. Беларуская ідэнтычнасць, мова, культура, гісторыя і, скажем так, любоў да Беларусі, да, дэмакратычныя каштоўнасці. І мы паказваем, што як і амерыканцы, вось, могуць аб'ядноўвацца вакол каштоўнасцей. Вось. У нас гэта працуе, то бок мы не разваліліся вось уже столькі год. І, конечно, мы дэманструем як самымі разнастайнымі спосабамі сваю ідэнтычнасць. І вось я б хацела падкрэсліць тое, што працуе, і тое, што зараз уже амерыканцы таксама пачынаюць рэагаваць, то бок беларусы, і мы ў тым ліку сталі самі сабе цікавымі. А калі людзі самі сабе цікавыя, яны тады аўтаматычна становяцца цікавымі і іншымі. Поэтому, калі мы робім, яны просто адчуваюць, якая там моцная энергетыка, вот этот месседж такі энергетычны, які мы пасылаем, конечно, там і арнамент, і культура, і канцэрты, і мова, і гэтак далей. Ну і вот мой асабісты гонар, што нават з Сержуком Доўгушам, яму прывітанне, у нас спявалі амерыканцы беларускія народныя песні, жывіце багата, бывайце здаровы, і нават не ведаючы, пра што спяваюць, уже потым мы распавядалі. То бок, вот калі ёсць гэта зацікаўленасць, і гэта тое, што ў нас уже ёсць у Злучаных Штатах, у розных суполках, у розных штатах, гарадах, тады на гэта ідуць. Людзі ідуць на энергію, на зацікаўленасць. То бок не проста вот, там, а вот вау, можна і танц, у вас танцы, і мы танцуем, то бок вельмі важна, гэта ўжо мой досвед, я там арганізатарка, фактычна амаль 200 мерапрыемстваў, бачу, вельмі важна рух, то бок вот у руху, гэта, што была дынаміка, была энергія, і вот тут людзі падхопліваюць, і лявоніху танчаць, і купалінку спяваюць, і ў карагоды водзяць, ну а праз гэта да іх прасякае беларушчына, так што вось мы такой мягкай беларусізацыяй у Штатах і займаемся, і гэта працуе. І яшчэ адна адметнасць, напэўна, што зацікаўленасць бізнесу ёсць у адным, так, як пашырылася праграма АБА і як знайшла амерыканская? Тут крышачку памылачка, потому што у нас вельмі падобныя назвы, бо Асацыяцыя беларускага бізнесу за мяжой гэта іншая арганізацыя. Вось, поэтому тут, напэўна, не зусім да мяне пытанне. Мы, конечно, намагаемся супрацоўнічаць, вось, але, як бы гэта не з'яўляецца пад нашай увагай. Вось, да. Але АББА, таксама прывітанне, мы, правда, першы былі зарэгістраваныя з такім, але нас увесь час блытаюць, так што... Выбачайце. Спадар Александр, давайте вернемся да пытанняў беларускіх студэнтаў. Таксама ў 2022 годзе былі пэўныя абмежавання для навучанняў, для спецыяльнасцяў, на якіх не могуць навучацца беларускія студэнты. Як гэта паўплывала на магчымасці беларусаў таксама, і ці бачыце нейкія магчымасці вырашыць гэтую праблему? Гэта сапраўды паўплывала на асобныя кейсы. А давайте распавядзем, уласна, чаго гэта датычыцца? Гэта датычыцца так званых стратэгічных спецыяльнасцяў, таму што ёсць пэўныя рэчы, як ядерная энергетыка, нейкія рэчы, звязаныя з дзяржслужбай, з дзяржаўнай таямніцай і гэтак далей. І тыя спецыяльнасці, якія дзяржава чэшская палічыла нейкімі сакрэтнымі, там сапраўды былі прынятыя абмежаванні для беларусаў. Але гэта закранула невялікую колькасць чалавек, і я думаю, што шмат якім людзям, ось і беларускае студэнцтва, і розныя іншыя суполкі мы разам змаглі дапамагчы, мы сустракаліся тады з рэктарамі і змянілі гэтую сітуацыю. Што праўда, у некаторых універсітэтах трэба было неаднаразова падпісваць нейкія
нейкія паперы пра неўдзел у нейкай там падтрымцы агрэсіі і гэтак далей. І вось там былі дзіўныя кейсы, калі людзі па 3 разы падпісвалі паперы, таму што іх проста гублялі ў дэканаце. Гэта было смешна і кончылася гэта добра. Таму на сёння гэтай праблемы амаль няма. Ёсць асноўная праблема, што няма магчымасці беларусам проста лёгка паступіць і прыехаць, выехаць, таму што ёсць вось гэтае візавае абмежаванне, якое, на жаль, ніхто не хоча адмяняць. А можа быць, з дапамогай дэмакратычных сілаў можна паўплываць на супрацу з палітыкамі, уладамі Чэхіі? Ці спрабавалі вы гэта зрабіць? Мы разам робім усе гэтыя захады, каб абмежаванні былі знятыя. Але, на жаль, ні візіты Святланы Ціханаўскай, ні нашы паходы ў парламент ці да розных прадстаўнікоў міністэрстваў нічога не даюць. Проста адразаюць: вы пагроза, і мы ставімся як да пагрозы. Зараз вайна, і ёсць праблемы мацнейшая, чым беларусы. Нягледзячы на тое, што ёсць пэўныя рэкамендацыі нават ад еўрапейскіх структураў, каб гэтыя такія абмежаванні адмяніць. Ну, ці заўважаеце вы, што паўстае пэўная прорва, бо з аднаго боку ў Чэхіі прымаюць Алеся Бяляцкага, Святлану Ціханаўскую, нібы дэманструюць падтрымку беларускай дэмакратычнай супольнасці, але на справе людзі, якія жывуць у Чэхіі ці хочуць прыехаць вучыцца, сутыкаюцца з абмежаваннямі. Уласна, чаму такая прорва паўстае? Абсалютнае неведанне часам сітуацыі ў Беларусі. Калі Алесь Бяляцкі быў у студыі на чэшскай тэлевізіі, то за яго спінай быў не бел-чырвона-белы сцяг, а чырвона-зялёны. І мы, як асацыяцыі суполкі Чэхіі, пісалі лісты ў чэшскую тэлевізію, і нам адказалі: ну, гэта сцяг краіны, і гэта ўсё, ніякай памылкі не адбылося. То бок, яны не хочуць разбірацца, яны не хочуць глядзець нашымі вачыма на сітуацыю, і, на жаль, гэта вялікая праблема. Трэба 150 разоў пісаць, сустракацца і пераконваць, што ёсць нейкія вось праблемы, якіх можна лёгка пазбегнуць, калі крышачку больш дасведчанасці праявіць у сітуацыі. Таму, на жаль, проста вось ёсць гэтая такая паказная часам некая такая апека беларусаў. То бок запрасіць, прыняць гэта можна, а умоўна даць выключэнне, каб бацькоў пабачыць, бо мы ж не бачым бацькоў, мы не можам запрасіць сваякоў. Грамадзяне Чэхіі не могуць ні матуляў, ні бацькоў паклікаць, і гэта вялікая праблема. І ніхто не хоча вось нашымі вачыма на гэта глядзець. Мы рэпрэсаваныя двойчы. Рэпрэсаваныя беларускай уладай нелегітымнай, і часам, вось, на жаль, нават нашыя вось людзі, якія павінны нам падаецца, што яны павінны былі б лепш арыентавацца ў нашай сітуацыі. Але тым не менш ідзе вайна, і ёсць значна большыя праблемы. Тое, што бамбяць Украіну, гэта, канешне, ў параўнанні з нашымі нейкімі візавымі абмежаваннямі, гэта абсалютнае нішто. Спадарыня Надзея, ці заўважалі вы змену да цікаўнасці да беларускага пытання ў сітуацыі з рознымі геапалітычнымі праблемамі? Таксама на мясцовым узроўні, ці ў беларусаў усё добра, ці таксама паўстаюць пытанні з легалізацыяй? Я думаю, што, напэўна, ўжо весь свет пачуў, які праблемы цяпер ёсць у беларусаў ЗША, у пэўнага сегмента, якраз працягнуў то, што сказал Александр, бо вот эта подвоенная рэпрэсаванасць, потому что, ну, Злучаныя Штаты заўжды былі вядомыя тым, што это краіна мігрантаў, і ты якраз таки можаш туды прыехаць, атрымаць гэтую бяспеку, палітычны прытулак і пачуваць сябе бяспечна. І, конечно, шмат беларусаў скарысталася такой магчымасцю. Прыехалі, падалі дакументы, і змянілася ўлада ў Злучаных Штатах, і змяніўся падыход. Вось. І атрымліваецца зараз, на жаль, розныя дадзеныя, ёсць, вот, чула я каля 100, можа быць, нават і больш, бо не пра ўсе кейсы вядома. Беларусы, якія шмат хто з іх удзельнічаў у пратэстах і гэтак далей, сядзяць у дэтэншанах, так званых. Дэтэншан – гэта міграцыйная турма Беларусі. Вось. Што ім пагражае? Ім пагражае высылка ў Беларусь. Вось. Або за межы Злучаных Штатаў, то бок там сістэма вельмі такая складаная. Звычайна яны ніхто не парушаў ніякіх. Это вот просто як бы ідзе, пайшла гэтая навала, да, што вот трэба як бы там крымінальнікаў там і гэтак далей, тое, што вот зараз Дональд Трамп праводзіць гэтую палітыку, і пад гэты каток таксама трапляюць беларусы. І атрымліваецца просто патавая сітуацыя, потому што ў іх няма сваіх жа дакументаў. Яны намагаюцца атрымаць амерыканскія, і, ну,
і трапляюць у турму. Конечно, мы ў Злучаных Штатах, то бок, дзякуй Богу, з'яўляюцца новыя ініцыятывы, і спадзяюся, што гэта будзе больш, будзе розгалас і, магчыма, падтрымка дэмакратычных сіл, адтуль іх выцягваем. Часамі атрымоўваецца, ёсць вельмі паспяховыя кейсы, і тут 100% цяжка сказаць, што дакладна спрацавала, але працуем грамадой. То бок, б'ецца проста вот па ўсяму спектру. Там кангрэсмены, звароты, потым беларусы ЗША збіраюць грошы на так званыя выкупы, да, то бок, вот, потому что бывае такое, што адбыўся суд, і потым неабходна пэўная сума выкупіць. У іх няма. Ну, значыць, мы намагаемся збіраць. Вось. І гэта, конечно, суперскладаная сітуацыя. Не толькі беларусы, падкрэслю, апынуліся, факт, все нацыянальнасці под пагрозай, вось, але мы ў тым ліку, то бок цяпер вось славянскае прозвішча, яна можа вот сыграць такім, ну, але або нейкае іншае. І ну, мы спадзяемся, што нейкім чынам гэта сітуацыя выруліцца, разруліцца, і ну, але даволі складана выцягваць, ну, але вот так ёсць. Поэтому, конечно, вельмі паўплывала змена адміністрацыі ў Злучаных Штатах. Дзякую вам вялікі за вашу працу, за тое, што прыляцелі з-за акіяну, і вам, Александр, таксама за тое, што дбаеце за правы студэнтаў і намагаецеся змяніць сітуацыю. Спадзяюся, што канферэнцыя беларусаў свету таксама будзе той пляцоўкай, на якой можна пачуць пра праблемы і шукаць шляхоў іх вырашэння. Я нагадаю, Надзея Нортан, сузаснавальніца і прадстаўніца Асацыяцыі беларусаў у Амерыцы, а таксама Александр Паршанкоў, прадстаўнік суполкі беларускае студэнцтва ў Чэхіі, былі госцямі нашага эфіру. Сёлетняя канферэнцыя беларусаў і беларусак свету ўжо 5-я, пачынаючы з 2021-га. Такія форумы офіс Святланы Ціхановскай ладзіў амаль штогод, а для ўдзелу ў іх збіраліся сотні прадстаўнікоў беларускіх дыяспараў з розных краінаў. Першая канферэнцыя беларусаў свету прайшла ў верасні 2021 года ў Вільні. Удзел у ёй узялі прадстаўнікі 40 арганізацыяў беларускіх дыяспараў з 26 краінаў. Гэты форум, ініцыянаваны офісам Святланы Ціхановскай, стаў адказам на запыт замежнай супольнасці беларусаў абмеркаваць набалелыя пытанні. У тым ліку выпрацаваць механізм шчыльнейшай супрацы паміж палітычнымі структурамі і ініцыятывамі беларусаў свету, распрацаваць крокі для падтрымкі людзей унутры Беларусі, палітзняволеных ды іхных сем'яў. Другая канферэнцыя беларусаў свету адбылася ў 2023 і з таго часу стала ўжо штогадовай традыцыяй, аднак змянялася яе геаграфія. Трэці форум прайшоў у Празе, а чацвёрты зладзілі ў Варшаве. Леташняя канферэнцыя сабрала больш за 200 удзельнікаў з 16 краінаў. На ёй прадставілі звыш сотні ідэяў і прапановаў. Такія канферэнцыі беларусаў свету на сёння праз унутрыпалітычную сітуацыю ў самой краіне магчымыя толькі за мяжою. Пасля аднаўлення незалежнасці ў Беларусі рэгулярна праходзілі з'езды замежных суайчыннікаў. Гэтак на першай такой падзеі ў 1993 годзе прысутнічалі амаль 1000 дэлегатаў. Іх вітаў асабіста тагачасны кіраўнік дзяржавы Станіслаў Шушкевіч. Праходзілі з'езды і пазней, хоць і пры меншым спрыянні дзяржавы падчас панавання рэжыму Лукашэнкі. Гэтак 9 гадоў таму удзельнікаў 7-га з'езду беларусаў свету ад імя ўладаў вітаў тагачасны міністр замежных справаў Уладзімір Макей, які выступіў на фоне бел-чырвона-белай эмблемы з пагоняй. Рада вітаць у нашай студыі наступных гасцей. Гэта Зміцер Вассерман, прадстаўнік народнай амбасады Беларусі ў Швецыі, і Марыя Рудзь, першая старшыня беларускага аб'яднання ў Нямецчыне «Разам». Вітаю вас. Добрый вечер. Што ж, на пачатку прашу нашых гасцей распавесці пра арганізацыі ці ініцыятывы, якія вы прадстаўляеце, гаспадарыня Марыя, пра вашу арганізацыю. Дзякуй. Тады я пачну распавядаць пра «Разам». Гэта беларускае згуртаванне, якое было заснавана ў Нямецчыне ў жніўні 2020 года. Вось ужо 6-й год мы працуем на карысць дэмакратычнай Беларусі. Гэта сяброўская арганізацыя. Мы зарэгістраваны ў Нямецчыне як некамерцыйная асацыяцыя. У нас офіс асноўны ў Берліне, але мы працуем па ўсёй Нямецчыне. У нас каля 300 сяброў і сябровак. Асноўныя напрамкі нашай дзейнасці – гэта прадстаўніцтва інтарэсаў беларусаў і беларусак у Нямецчыне, гэта адвакатыўная наша праца з палітыкамі, падтрымка беларускай мовы і культуры, а таксама дапамога рэпрэсаваным. І спадару Зміцер, вы прадстаўнік народнай амбасады ў Швецыі. Чым цяпер займаецца амбасада? Якія задачы? Прыкладна тым же самым, чым яна займалася з 2020 года, калі мы былі створаны. У нас на нашай дэкларацыі прапісана
3 напрамка працы. Гэта дапамога беларусам, якія знаходзяцца ў тых краінах, дзе мы знаходзімся. Гэта праца з грамадзянскай супольнасцю і навядзенне мастоў паміж грамадзянскай супольнасцю тых краін, дзе мы зараз, і беларускай грамадзянскай супольнасцю. І гэта праца з са шведскімі палітыкамі, ці палітыкамі ў тых краінах, дзе ў нас ёсць народныя амбасады. Істотна, нашы мэты не змяніліся, мы змяніліся, мы сталі іншымі, мы наладзілі больш істотную сетку, контактную сетку. Кое-што змянілася ў сувязі з тым, што Беларусь канчаткова трансфармавалася з аўтарытарнай краіны ў таталітарную краіну, таму, напрыклад, нашы амбіцыі дапамагаць беларускай грамадзянскай супольнасці яны змяніліся. Зараз няма беларускай грамадзянскай супольнасці ў Беларусі, але яна ёсць за мяжой у выгнанні. Таму мы працуем з грамадзянскай супольнасцю ў выгнанні замест грамадзянскай супольнасці ў Беларусі. Але ўсе нашы мэты засталіся тымі ж самымі. Спадарыня Марыя, з якой мэты, власна, вы прыехалі на канферэнцыю беларусаў свету, з якой ідэяй, што важна было сёння акрэсліць, распавесці там? Канешне, было важна прэзентаваць працу разам, бо зроблена вельмі шмат, і вельмі шмат праектаў і ініцыятыў у нас і надалей працягваецца. Але для мяне асабіста вельмі важна паглядзець, што робяць іншыя дыяспары, што адбываецца ў іншых краінах, якія ёсць добрыя практыкі, якія можна праекты і ідэі пераняць і маштабаваць таксама на Нямецчыну. І, спадару Зміцер, вы будзеце ўдзельнічаць у палітычным блоку, то тут якую задачу вы бачыце для сябе удзелу ў канферэнцыі? Прыкладна тое ж самае, бо нам трэба падзяліцца досведам, які ёсць. Сёння я атрымаў вельмі шмат натхнення ад іншых арганізацый і таксама ад маіх калег з іншых народных амбасадаў. Пачуў яшчэ раз, што яны ўсе робяць, якую плённую працу яны робяць, якія ёсць выдатныя практыкі. І таксама расказаць пра тое, што робім мы, бо гэта ўсё спатрэбіцца тым краінам, дзе ёсць народныя амбасады, але таксама суполкам у тых краінах, дзе народных амбасад няма, але мясцовыя суполкі робяць тую ж самую працу. Хацелася б таксама запытаць пра інтарэс да Беларусі, ці ён не знік за гады, калі беларусы ўсцяж маюць праблемы і з легалізацыяй, і з дакументамі, і з вяртаннем на радзіму. Папросту, можа быць, ёсць нейкая стомленасць у Еўропе да беларусаў, ці ўсё ж такі ўдаецца вырашаць праблемы? Канешне, трэба разумець, што за 6 год вельмі інтэнсіўных у палітычным у цэлым у свеце апошнія 6 год фокусы вельмі часта і вельмі хутка змяняюцца ад адной краіны да другой, ад аднаго крызіса да іншага, але Беларусь усё яшчэ ў еўрапейскай агендзе прысутнічае. Беларусь усё яшчэ на парадку дні у еўрапейскіх палітыкаў. Не стала лягчэй працаваць, падтрымліваць інтарэс да Беларусі, расказваць пра важнасць пытання беларускага ў еўразвязе. Можа, нават цяжэй, але гэта не азначае, што мы не будзем працягваць сваю працу. Здаецца, вы хваліліся кантактам у Бундестагу, што у вас ёсць выхады там, як вядзецца супраца? У Бундестазе ёсць група сяброў за дэмакратычную Беларусь, і мы ў вельмі шчыльным кантакце з гэтай групы, і у яе ўваходзяць прадстаўнікі ўсіх дэмакратычных фракцый Бундестага, і гэта наш такі першы кантакт па ўсіх беларускіх пытаннях. Канешне, зараз у Нямецчыне новы ўрад, і мы адчуваем, што стала цяжэй прадвігаць міграцыйныя пытанні у Нямецчыне, але гэта проста азначае, што трэба інтэнсіўней працаваць. А як, уласна, у Швецыі выглядае сітуацыя, ці там улады гатовыя нешта рабіць дзеля паляпшэння сітуацыі ў Беларусі? Я маю на ўвазе тыя ж санкцыі. Так мы бачым зараз, што ЗША наладжваюць дыялог дзеля вызвалення палітвязняў, а пазіцыя еўразвязу была сталай, не змяншаць гэтага ціску. Як выглядае сітуацыя ў Швецыі? У Швецыі сітуацыя вельмі блізкая да пазіцыі еўразвязу. Швецыя не збіраецца змяншаць ціск на рэжым. Швецыя лічыць гэты рэжым незаконным.
нягледзячы на тое, што яны захоўваюць з ім сувязі, каб навогул нават з незаконным рэжымам, які мае кантроль над краінай, варта размаўляць. Але на дадзены момант Швецыя не збіраецца памяншаць ціск, і наконт гэтага усе нашыя палітыкі вельмі празрыстыя. І нам вельмі пашанцавала, што ў Швецыі усе 8 палітычных партый стаяць на адзіных пазіцыях, што тычацца Беларусі, беларускай дэмакратычнай супольнасці і незаконнага рэжыма. Спадар Зміцера, як тады сітуацыя з беларусамі ў Швецыі? Ці маюць яны праблемы невырашаныя? Зразумела, маюць. І перш за ўсё гэта праблема з легалізацыяй. Бо у Швецыя вельмі доўга адмаўляла беларусам у прытулку, значнай большасці беларусаў. Шведскія міграцыйныя ўлады не заўсёды разумелі тую разніцу паміж дыктатурай, якая была до 2020 года, аўтарытарнай дыктатурай, і той дыктатурай, якая зараз, пасля 2020 года, паміж аўтарытарызмам, які дапускаў існаванне нейкіх апазіцыйных поглядаў і некай грамадзянскай супольнасці, і таталітарнай краіны, якая не дапускае абсалютна ніякай апазіцыйнасці. І таму мы малі вельмі шмат праблем, і мы з гэтым працавалі, і мы працавалі і працягваем працаваць з шведскімі ўладамі і шведскімі міграцыйнымі ўладамі. І тут ёсць адна шведская асабістасць, што міграцыйныя ўлады не заўсёды павінны, не заўсёды напрамую могуць кіравацца ўрадам. Бо ў Швецыі ёсць гэты прынцып, які называецца падзел паміж ведомствамі і міністэрствамі. Міністэрства не можуць умешвацца ў асабістыя выпадкі ў ведомствах. Таму гэта дастаткова складаная праца, якая патрабуе разумення, як рэчы працуюць у Швецыі, і гэта праца, на жаль, яшчэ не скончана. Сітуацыя трохі палепшылася, але не скончана. І спадарыня Марыя, вызвалены палітвязень Віктор Бабарыка цяпер у Берліне, і пастуюць такія думкі, ці не стане гэты горад другім цэнтрам беларускай эміграцыі, дзякуючы таму, што вось адзін з моцных лідараў 2020-го апынуўся там. Я думаю, што Берлін з 2020 года стаў цэнтрам беларускай эміграцыі. Вельмі шмат рэпрэсаваных журналістак і журналістаў, культурных дзеячаў перабіраюцца ў Берлін. І можа, з прыездам Віктора Бабарыкі будзе яшчэ больш беларускасці ў Берліне. Мы гэтаму толькі рады, бо голас у Нямецчыны ў еўразвязе па пытаннях Беларусі вельмі гучны і вельмі важны. Таму тое, што адбываецца ў Нямецчыне па беларускаму пытанню, гэта будзе мець наступствы і ў цэлым для еўразвяза. Ну, але пакуль мы не бачым ніякіх палітычных актыўнасцяў з боку Віктора Бабарыкі, пакуль беларуская дыаспора нібы існуе асобна, а палітык асобна. Мы на сувязі з Віктарам. І таксама, Марыя, якія засталіся невырашаныя праблемы беларусаў у Берліне? У цэлым, як і ў Швецыі і ў іншых краінах, самае вострае пытанне – гэта пытанне легалізацыі і пратэрмінаваных пашпартоў. У Нямецчыне было крышачку лепш з мінулым урадам, калі беларусам прасцей выдавалі дакументы для падарожжа іностранцаў. Зараз сітуацыя змянілася, на жаль, у горшы бок. Таксама Нямецчына адмяніла параграф 22, гэта гуманітарны прыём у Нямецчыну па палітычных матывах. Таксама, на жаль, больш беларусы, але і іншыя людзі з іншых краін не могуць выкарыстаць гэтую магчымасць. То бок, вось пытанне легалізацыі самае зараз такое актыўнае. І спадар Зміцер, якую дапамогу могуць атрымаць беларусы, калі яны звернуцца ў народную амбасаду ў Швецыі? Парады. Гэта могуць быць такія бытавыя парады, гэта могуць быць юрыдычныя парады. Шмат хто з нашых актывістаў жыве ў краіне вельмі доўга і разумее, як рэчы працуюць. Таму ўсё залежыць ад таго, наконт чаго яны звяртаюцца. То есть некаторая колькасць народных амбасадаў, напрыклад, сталківалася з вышукам праз Інтэрпол,
і тады народныя амбасады дапамагалі, каб літаральна выцягнуць людзей з турмы і даказаць у краінах, што гэта палітычны прыслед, магчыма, замаскіраваны пад эканамічны. Гэта могуць быць пытанні з атрыманнем прытулка. Вось мы сёння даведаліся, што наша вядомая юрыстка, з якой мы супрацоўнічаем, Сесілія Экман, заўтра атрымае ўзнагароду менавіта за дапамогу беларусам. І гэта, зразумела, таксама быць часткай супольнасці, бо беларусам гэта часта важна. Важна адчуваць сябе часткай свайго народа, нават апынуўшыся ў выгнанні. Ці адчуваюць беларусы сябе часткай супольнасці ў Берліне, у Нямецчыне? Я вельмі спадзяюся, што так. Мы шчыльна працуем таксама з ландшафтам нямецкіх грамадзянскіх арганізацый, і не толькі нямецкіх, а з іншымі дыяспаральнымі арганізацыямі. Напрыклад, разам 2 гады таму сузаснавала кааліцыю супраць транснацыянальных рэпрэсій, куды ўваходзяць іншыя дыяспаральныя арганізацыі, напрыклад, з Венесуэлы, з Кубы, з Егіпта. І мы вельмі шчыльна працуем у цэлым як грамадзянская супольнасць у Нямецчыне, незалежна ад таго, з якіх краін мы прыехалі. Таксама вельмі востра стаіць пытанне нацыянальнай ідэнтычнасці, наколькі ў замежжы можна захаваць яго. Ці ведаеце вы прыклады, калі з пакалення ў пакаленне перадаецца беларускасць, і як сітуацыя ў Швецыі? Я бы, можа, нават пачаў з таго, як сітуацыя ў ЗША. Бо тое, што я бачу, што ў ЗША беларускасць перадаецца з пакалення ў пакаленне, а ў Еўропе не заўсёды. І тут я бачу розніцу ў тым, што ў ЗША нармальна мець мноственную ідэнтычнасць. То есть чалавек, які хоча заставацца беларусам, і тое дзіця, якое нараджаецца ў ЗША, яму бацькі гавораць, што ты Belarusian American. То есть ён не абавязаны адмаўляцца ад ідэнтычнасці той краіны, у якой ён вырас, але пры гэтым ён не абавязаны адмаўляцца ад беларускай ідэнтычнасці. І таму я лічу, каб у чалавека захоўвалась беларуская ідэнтычнасць, вельмі важна, каб было разуменне, што ідэнтычнасць не павінна быць эксклюзіўнай. Тады яна будзе захоўвацца. Інакш у сітуацыях, калі чалавек нарадзіўся і вырас у краіне, ён хутчэй за ўсё асіміліруецца і прыме ту ідэнтычнасць, якая ёсць у яго асяроддзе. Ну што ж, дзякую вам вялікі. Час да завяршэння студыі Белсат. Нагадаю, Зміцер Вассерман, прадстаўнік народнай амбасады Беларусі ў Швецыі, і Марыя Руць, першая старшыня беларускага аб'яднання ў Нямецчыне разам былі госцямі студыі Белсат. І гэтак выглядаў першы дзень 5-й канферэнцыі беларусаў свету. Падзея працягнецца і заўтра. Будзе абмеркаванне магчымасцяў палітычнай адвакацыі, а таксама абмеркаванне праблемаў беларусаў у краінах, размяшчэння дыаспары, пошукі рашэння іх падтрымкі. Белсат будзе сачыць за канферэнцыяй. Глядзіце падсумаваўчы матэрыял у заўтрашнім вечаровым выданні «Аб'ектыву» о 19-й па Менску. Усяго добрага.